Владимир Караткевич. Эмігранты. Выконвае Алла Церахова. Двух зуброў ад нетраў Белавежы на Каўказ отвезли, отдали. Там луги зялёныя, бязмежныя, там багата солнца і зямлі, хмары над лесамі залатымі, соль, вода, травіцы смачны жмут. Лёгка дыхаць, так, як на радзіме. Але ў кожнага ёсць родны кут. Дзеці гэтага не разумеюць, нарадзіўшыся чужым бары, і на тое, як яны дурэюць, непахвальна дзівяцца зубры. На празрыстых светла-сініх водах сняцца ім айчынны берагі, папараць, імшанныя калоды, сінія пад месяцам лугі, сінія пралескі на сугрэве, мухамор чырвоны ля азёр і калоны манументаў дрэваў, што верхамі дастаюць дазор.